Больш за 70% насельніцтва ўсцяж падтрымлівае Александра Лукашэнку. Гэткім лічбам многія беларусы не давяраюць. Аднак, ці можна давяраць апытанням з другога боку, з якіх нарадзіўся мем «Саша 3%». Як працуе сістэма беларускай сацыялогіі знутры, ці давяраюць ёй палітыкі, а таксама якія дадзеныя бяруць для ўнутранага карыстання. І наколькі праўдзівыя афіцыйныя лічбы, якія не тычацца палітыкі. Пра ўсё пра гэта мы пагаворым з нашымі інсайдерамі ў сённяшнім выпуску перадачы «Шчыра кажучы». Если объявляли, например, 78%, то было, скажем, 57-58%. Этот факт, конечно, был очень важный, и он раздражал и самого главного начальника, ну и многих других, кто были причастны к этому процессу. Дадзеныя голасы, яны не могуць, яны не претендуюць на тое, што яны реальны падлік зрабілі. Лишают должностей, снимают, наказывают каким-то таким ощутимым способом за то, что позволили себе дедушку расстроить. Да пачатку 2000-х афіцыйных абмежаванняў на правядзенне сацыялагічных апытанняў насельніцтва ў краіне не было. Так, напрыклад, напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў 2001 года незалежны інстытут сацыяльна-эканамічных і палітычных даследаванняў апытаў беларусаў у тым ліку пра тое, ці хацелі б яны, каб Лукашенка быў прэзідэнтам яшчэ адзін тэрмін. 81,5% рэспандэнтаў адказалі на гэтае пытанне адмоўна. Згодна з гэтым жа даследаваннем на пытанне, калі б заўтра адбыліся выбары, за каго б вы прагаласавалі, толькі каля 8% абралі Лукашэнку. Але незалежны інстытут сацыяльна-эканамічных і палітычных даследаванняў апытваў людзей на этапе збору подпісаў за патэнцыйных кандыдатаў прэзідэнта, якіх тады налічвалася больш за 20. У выніку ў гэты так званы фінал прайшлі толькі трое. І Лукашенко перамог, набраўшы паводле звестак Цэнтральнай выбарчай камісіі 75,5% галасоў. Пасля выбараў незалежны інстытут сацыяльна-эканамічных і палітычных даследаванняў зноў апытаў людзей. Выявілася, што большасць з іх прагаласавала за Александра Лукашэнку, але ягоны рэйтынг паводле версіі незалежнага інстытуту сацыяльна-эканамічных і палітычных даследаванняў аказаўся ніжэйшы, чым значылася ў звестках ЦВК. Разница между данными поствыборных опросов, где буквально через несколько дней после выборов проводился опрос и спрашивали, за кого вот вы голосовали в прошлое воскресенье, и данными ЦИК в целом с 2001 по 2015, когда последний раз НИСЭПИ проводил опрос по поствыборам президентским, было порядка 20%. То есть, если объявляли, например, 78%, то было, скажем, 57-58%. Вот этот факт, конечно, был очень важный, и он раздражал, так сказать, и самого главного начальника, ну и многих других, кто были причастны к этому процессу. У 2002 годзе пасля першых перавыбараў Александра Лукашэнкі ўлады пачалі рабіць крокі дзеля ліквідацыі незалежнай сацыялогіі. Савет міністраў пастанавіў, што каб праводзіць апытанне аб грамадска-палітычнай сітуацыі арганізацыі, неабходна спачатку атрымаць акрэдытацыю Нацыянальнай акадэміі навук. З 2005 перад наступнымі прэзідэнцкімі выбарамі камісія пры НААН Беларусі пачала даваць ацэнку аб'ектыўнасці і дакладнасці таго, як ладзяцца апытанні грамадскай думкі і таго, як іх вынікі публікуюцца ў сродках масавай інфармацыі. А ў чэрвені 2013 у разгар так званага закручвання гаек, што пачалося пасля пратэстаў у 2010 і 2011 годах, парламент зацвердзіў папраўку да адміністратыўнага кодексу і ўнёс у яго артыкул «Незаконнае правядзенне апытанняў грамадскай думкі». З таго моманту за незаконнае апытанне, якое адносіцца да грамадска-палітычнага жыцця ці да выбараў, просты чалавек можа атрымаць штраф 20 базавых велічыняў, а юрыдычная асоба 100 базавых велічыняў. Нашыя суразмоўцы адзначаюць, што такія дзяржаўныя захады фактычна знішчылі незалежную сацыялогію ў Беларусі. Хто зараз можа рабіць палітычныя даследаванні? На сёння гэта толькі дзяржаўныя інстытуцыі, некаторыя больш-менш вядомыя, там кшталту інстытут сацыялогіі, таго ж ІКОМа, які з'яўляюцца раз на 5 год, ці там цэнтра пры адміністрацыі прэзідэнта. Я ніколі не працавала ў такіх інстытуцыях, апроч інстытуту сацыялогіі, але там магла дзейнічаць, па-першае, самацэнзура. Я думаю, што там няма ніякіх такіх адмысловых установак, але гэта значыць, што гэтыя дадзеныя далёка не выходзяць. Пасля ўвядзення абмежаванняў на правядзенне сацыялагічных даследаванняў у Беларусі на незалежныя інстытуты пачалі аказваць ціск і праваахоўныя органы. На той момант галоўнымі незалежнымі сацыялагічнымі інстытутамі былі лабараторыя «Новак», заснаваная Андрэем Вардамацкім, і незалежны інстытут сацыяльна-эканамічных і палітычных даследаванняў пад кіраўніцтвам Олега Манаева. У траўні 2010 года, незадоўга да чарговых прэзідэнцкіх выбараў, у офісе «Новаку» прайшоў ператрус з разгромам. У верасні гэтая гісторыя паўтарылася.
У выніку Андрей Вардамацкі пакінуў краіну, лабараторыя працягвае сваю працу сёння, але не мае права займацца палітычнымі даследаваннямі ў Беларусі. А вось ціск на НІСЭПТ прывёў да канчатковага спынення працы незалежнага інстытуту ў краіне. У 2005-м яго ліквідавалі ў Беларусі, НІСЭПТ пераехаў у Літву і працягнуў апытанне дыстанцыйна, але ў 2016-м з-за пагрозы крымінальнага пераследу беларускіх інтэрв'юераў яны спынілі апытанне ўвогуле. Бесконечные запреты, предупреждение нарушений закона, обыск, арест, суды, ликвидации. После того, как нам пришлось познакомиться с сотрудниками Минюста, МВД, Генпрокуратуры, КГБ, Верховного суда, услышать обвинения в разработке бизнес-плана заговора оппозиции с целью захвата власти, да, было даже такое. Как шутили коллеги, оставалось только ждать подхода танковой роты, то бишь армии. Конечно, в такой обстановке работа становилась тяжелее почти с каждым годом. О том, что приходилось переносить сотрудникам института и их семьям, я промолчу. Цяпер у Беларусі каля дзесятка акрэдытаваных сацыялагічных структураў, якія могуць ладзіць апытанні дзеля вывучэння грамадска-палітычнай сітуацыі. Амаль усе яны працуюць пры дзяржаўных інстытутах. Экзіт-пол – гэта апытанне выбарцаў, у мінулым годзе праводзілі дзве арганізацыі. На замову тэлеканалу СТВ «Экзіт-пол» рабіў Цэнтр сацыяльна-гуманітарных даследаванняў БДЭУ. Згодна з яго вынікамі Лукашенко набраў нібыта каля 71,5% галасоў. Паведамлялася, што амаль 300 спецыялістаў апытвалі беларусаў, якія прыйшлі прагаласаваць на выбарчыя ўчасткі. Нам даслалі дамову падраду аднаго з інтэрв'юераў, згодна якой ён атрымаў 231 рубель. Калі гэтак жа зрабілі іншыя ягоныя калегі, то толькі каб аплаціць працу тых, хто апытваў беларусаў, СТВ, то бок тэлеканал, што існуе за дзяржаўныя сродкі, выдаткаваў амаль 70 000 рублёў. Нацыянальны экзіт-пол на замову тэлеканалу «Мір» праводзіла моладзевая лабараторыя сацыяльных даследаванняў. Паведамлялася, што за яе працу, па выніках якой Лукашенко нібыта атрымаў амаль 80%, сачылі міжнародныя эксперты. Мы пагутарылі з адным з іх. Вот, к сожалению, я ничего не могу сказать о том, насколько точные были цифры этого экзит-пола, которые были обнародованы, там, если не ошибаюсь, там, в 8 вечера по Москве, по Минску, в день выборов. Потому что я не имел к ним доступа до самого момента оглашения данных. Вообще обычно так не происходит. Обычно, когда тебя приглашают наблюдателем на экзит-пол, который проводится какой-то компанией, ты не только смотришь на интервьюеров, не только с инструкциями, значит, знакомишься, вот, но ты смотришь, какие данные собираются. Дарэчы, яшчэ напярэдадні выбараў СМІ забаранілі праводзіць палітычныя онлайн-апытанні. Праўладныя эксперты аргументавалі гэта тым, што вынікі, якія там атрымалі на конт рэйтынгу патэнцыйных кандыдатаў, фэйкавыя. Менавіта з інтэрнэт-апытанняў нарадзіўся мем «Саша 3%», які, верагодна, і зачапіў Лукашенку. Это вы, Саша, 3% уже написали на майках. Ну вы хоть верите, что у действующего президента 3%? Да вот в этой вот альтернативной кампании и то я больше 3 наберу. Нашыя суразмоўцы часткова згодныя з Лукашэнкам і таксама не вераць, што ў таго ўсяго 3% падтрымання. Мы не ведаем выніка выбараў. Ну просто гэтага не ведаем і не трэба тут выдумваць, бо нават дадзеныя голасы яны не могуць, яны не прэтэндуюць на тое, што яны рэальны падлік зрабілі. Яны паказваюць пэўную карціну, якая дае нам сумнеў у тых дадзеных, якія прадставіў ЦВК. Калі мы кажам пра сацыялагічныя пытанні, то на сёння все больш-менш шчырыя сацыолагі кажуць, што мы на сёння не маем такіх апытанняў, якія б дакладна нам маглі пазначаць рэйтынг. Бо тыя апытанні, якім мы можам давяраць, у іх скажоная выбарка, то бок яны не адлюстроўваюць усё насельніцтва. Але мы можам, гледзячы на гэтыя пытанні, гледзячы на гэтыя вынікі, разважаць і прадставіць себе прыкладна гэты самы рэйтынг. І я б сказала, што на сёння, зараз, ён дзесьці знаходзіцца паміж 20 і 30%. Сярод акрэдытаваных сацыялагічных структураў, якія могуць праводзіць апытанні аб грамадска-палітычнай сітуацыі, ёсць і прыватны аналітычны цэнтр «Эку». Вядома, пра яго нешмат, быў заснаваны ў 2003 годзе, і відавочна, што ў арганізацыі няма чамусьці нават свайго сайту. А былы супрацоўнік кіраўніцтва справамі прэзідэнта Анатоль Котаў мяркуе, што на незалежную сацыялогію «Экум» не можа прэтэндаваць. Фактически это служба, которая поставляет нужную государству социологию.
На пачатку года аналітычны цэнтр ЭКУМ на замову інфармацыйнага агенцтва Белта правёў чарговае даследаванне. Паводле яго звестак абсалютная большасць апытаных не толькі давяралі Александру Лукашэнку, але і лічаць яго чалавекам года 2020. Такі адказ далі 54% рэспандэнтаў. Дактары і медыкі для параўнання займаюць другі радок з вынікам у 4 разы меншым. Віктор Бабарык і Святлана Ціхановская на 10 і 11 месцах адпаведна. Вядома, што даследаванне адбылося з прыцягненнем фонду «Украінская палітыка». Але са звесткамі, атрыманымі ад рэспандэнтаў, іх не азнаёмілі. Як нам удалося высветліць, украінскім спецыялістам даручылі толькі назіранне за самім працэсам даследавання. Мне были показаны 10 тысяч анкет. Ну, в частности, я мог удостовериться, что это не анкеты, которые заполнены одной ручкой или одним почерком, или же там одним человеком. Мне показали маршрутные листы. Я увидел, что там есть фактически, проводились исследования и в больших городах, и в районных центрах, и в селах проводились. В зависимости от населения, соответственно, и выборка формировалась. Выборка также была сформирована по профессиональному принципу, возрастному принципу, половому. То есть все необходимые моменты были учтены. Что касается цифр, это уже вопрос к организаторам и к самим респондентам. Каковы цифры реальные? Вот в данной ситуации у меня нет никаких оснований доверять или не доверять данным данного социологического исследования. У межах гэтага ж даследавання ЭКУМ спытаў беларусаў, як змянілася іхнае матэрыяльнае становішча за апошні год. У выніку эфіры тэлеканалу СТВ абмеркаваў з вядоўцамі кіраўнік ЭКУМу Сергей Мусіенко. 29,2% белорусов ответили, что не изменилось. А как вообще это возможно? Тут вроде бы весь мир стонет от ковида, от того, что нет работы, все закрыто, все плохо. И как выжить? Слушайте, это вот, получается белорусское чудо очередное, потому что вы обратили внимание на группировку в стабильности 30%, она приятна, но 15% стало жить лучше, ответ еще более интересный. Дзіўна, што чалавек, пад кіраўніцтвам якога праводзілася гэтае даследаванне, не звярнуў увагу на тое, што амаль 30% беларусаў сказалі, што іхнае матэрыяльнае становішча крыху пагоршылася, а 21% заявіў, што іхнае матэрыяльнае становішча за апошні год пагоршылася істотна. Гэта значыць, што ў суме больш за 50% беларусаў, нават паводле апытання аналітычнага цэнтру ЭКУМ, які некаторыя называюць праўладным, сталі жыць горш. Але тэлеканал СТВ разам з Мусіенкам згадалі толькі меншасць, што ўзровень жыцця не пагоршыўся. Былы супрацоўнік кіраўніцтва справамі прэзідэнта Анатоль Котаў прызнаецца, што маніпуляваць лічбамі даводзілася і яму. Левые показатели давать, как бы лично мне не приходилось, потому что это, как минимум глупо. Но другое дело, что вот в эту историю с тем, что не всю информацию можно там подать в докладе, да, немножко, скажем так, убрать негативы, да, такое, в общем-то, бывало. Тут как бы скрывать не приходится, потому что у любого сотрудника есть тоже начальник, который не хочет, чтобы его наказали. И, а давайте вот здесь не напишем, а давайте вот это вычеркнем. И вроде как нужно было расстрелять, а тут награду представляют. Лишают должностей, снимают, наказывают каким-то таким ощутимым способом за то, что позволили себе дедушку расстроить. Геннадзь Коршунов, былы дырэктар Інстытуту сацыялогіі Акадэміі навук, свой пост страціў пасля таго, як у сетку патрапілі звесткі апытання, якія праводзіў яго інстытут увесну 2020 года. Паводле вынікаў рэйтынг даверу да Лукашэнкі сярод менчукоў склаў усяго 24%, да ЦВК 11%. Сёння ў нашай студыі Геннадзь Коршунов распавядае, за што могуць звольніць з Акадэміі навук, згодна з якімі правіламі жыве дзяржаўная сацыялогія і што чакае яе ў будучыні. Давайте зараз паговорым пра тыя даследаванні, якія рабіў Інстытут сацыялогіі адносна даверу Лукашэнкі. Гэта было нейкае апытанне і лічбы, якія не супастаўляюцца з цэнтрам ЭКУМ. Тыя дадзеныя, пра якія вы кажаце, іх публікаваў не інстытут. Гэта адбыўся зліў адкульсьці. Я ўпэўнены, што гэта не інстытуцкі. Інстытут звычайна не друкуе
такія лічбы. Вы кажаце, што гэта быў зліў. Што за зліў, адкуль? Што проста замоўца заключыў дамову з інстытутам, яму зрабілі гэта даследаванне, і ён потым апублікаваў? Ці якім чынам? Наколькі я памятаю, гэта было па замове адміністрацыі прэзідэнту, а пытанне я магу памыляцца, але там на некалькі адрасоў выходзілі дадзеныя, і таму адкуль менавіта яны выйшлі ў сеціва, я не ведаю. А скажыце, якая была рэакцыя ўлады? Ці была яна на той зліў вось увесну? Ну, я ведаю, што там пачалі нейкае такое глядзець, што адкуль як. Былі са мной нейкія размовы, але тое, што ўлада непасрэдна рабіла недзе па-за межамі інстытута, я не ведаю. Тое, што ў інстытуце нейкі такой варушняк пайшоў, гэта было. Але не вельмі, каб нешта такое вельмі значнае. Вы сышлі па ўзгадненні бакоў, так? А ініцыятыва была з якога ўсё ж такі боку, і што стала штуршком для таго, каб сысці? Ініцыятыва была не мая. Я разумею, што пэўным часам, з таго ж і з весны нешта так капілася. Ну, напэўна, што мо і праўда са мной цяжкавата працаваць, таму што я звычайна раблю тое, што я лічу мэтазгодным, тое, што не навуковае, я як магу не раблю. Вось, ну і... А што гэта значыць? Вы не любіце займацца нейкай папяровай, проста агульнай, арганізацыйнай працай ці чым? А любіце толькі навукай займацца? Гэта значыцца, што я выкладаю толькі тыя лічбы, у якіх я ўпэўнены ў іх якасці, у тым, што яны навукова абгрунтаваныя. То бок вы проста спецыяліст, які прынцыпова дае факты, лічбы, які можа за іх адказваць. Дык як гэта перашкаджала вашай працы? Гэта ж вельмі добрая такая якасць. Да нейкага часу яно не перашкаджала. Яно працавала, як працавала. Але, напрыклад, калі ўжо там у жніўні у мяне на старонкі ў Фейсбуку пачалі з'яўляцца БЧБ-сцягі, ну, нейкім чынам гэта не ў той бок паўплывала. А скажыце, калі ласка, а ці можна казаць, што ў Беларусі заўсёды быў нейкі ціск на сацыёлагаў, магчыма, рэпрэсіі? Быў такі даследчык Віталь Селіцкі. Ён сітуацыю ў Беларусі апісваў як прэвентыўны аўтарытарызм. Прэвентыўны – гэта той, хто загадзя робіць захады для таго, каб сябе захаваць. І гэта не зусім рэпрэсіі, не зусім ціск, гэта зачышчэнне інфармацыйнай прасторы, я б так казаў. Ёсць пэўнае абмежаванне. Той, хто за гэта абмежаванне выходзіць, таго выціскаюць з краіны, напрыклад, як Твардамацкага, як Манаева. А што гэта за межы? Гэта крытыка дзяржавы, крытыка ўладаў. Просто разумееце, гэта вось, як казаў адзін доктар, улада не хоча, яна любую крытыку успрымае як пагрозу. Разумееце? І вось з гэтага пункту гледжання сацыялогія, яна неўдзячная навука. Мы не можам казаць пра тое, што сацыялогія ў Беларусі памерла? Ці можам? Разумееце, гэта вось тое, пра што філосафы казалі здаўна, так? І музыкі кажуць, рок-н-рол памёр, філасофія даўно памерла, нармалёвая літаратура таксама даўно памерла. Гэта такія дзіўныя выказванні. Нешта робіцца. Так? Інфармацыя збіраецца. Некія дадзеныя мы бачым у сеціве. Нічога не памерла. Усё будзе, і ўсё будзе добра. Дзякуй вялікі за шчырую гутарку. Вам дзякуй за пытанне. А вось палітолог Сергей Николюк упэўнены, што таямніца, якую дзяржава зрабіла з лічбаў, ні да чаго добрага прывесці не можа. Наша власть, как и любая бюрократическая власть, может жить только в условиях тайны. В результате мы не знаем сами себя. И вот здесь очень интересный вопрос. Вот вернемся к Институту социологии. Институт социологии для чего создан? Он создан для изучения белорусского общества. Нормально, естественно, правильно? Он существует на какие деньги? На бюджетные. Значит, на деньги белорусского общества. И теперь мы получаем картину.
Организация, существующая для изучения общества, существующая на деньги общества, обществу информации не сообщает. Я не юрист, но вообще под мошенничество это не попадает? Чем разница вот этого случая от того, что вы пришли в туристическое агентство, вы выбрали маршрут, вы заплатили деньги, в нужный день прибыли в аэропорт, а вам говорят, ну и что вы заплатили деньги, а ничего нету за это. Объясните мне, в чем разница? С моей точки зрения, это чистое мошенничество. Чарговыя доследы з допытамі інсайдераў вы можете паглядзець таксама на Смарт ТВ і ў групах Белсату ў Ютубе ды сацыяльных сетках.